Международный турнір по волейболі памяті братоў Сапегаў завершился у Гродні. Удзел у традыцыйным спаборніцтве сёлета ўзялі 6 юнацкіх і 6 дзявочых команд, якія прадставілі Беларусь і краіны блізкага замежжа – Літву, Латвію, Украіну і Эстонію. Згодна з регламентам, па папярэднім этапе дружыны правялі сустрэчы па кругавой сістэме, пасля чаго адбыліся стыкавыя паядынкі, якія вызначылі пераможцаў і прызёраў спаборніцтва. Наймацнейшай у юнацкай групе аказалася зборная Украіны. На другім месцы – гродзенская каманда школы алімпійскага рэзерву. Тройку лідараў замкнулі валейбалісты з Даўгаўпілса. Сярод дзяўчыны вікторыю святкавалі нашы землячкі. Уладальніцай сярэбраных медалёў стала каманда з Баранавіч. Бронза у прадстаўніц сталінскага клуба. Нагадаем, традыцыйнае спаборніцтва праводзіцца ў памяць таленавітага валейбаліста гродзенца Александра Сапегі і яго брата Юры. Сёлета міжнародны турнір у горадзе над Нёманам прайшоў у 21 раз.